Кнігі без літар на камунікат.орг. Сегодня я хочу распавесці пра каштоўныя слонімскія скарбы. Заўсёды, калі сустракаюся са школьнікамі ці са студэнтамі, ці проста з моладдзю, яны з вялікім задавальненнем і радасцю слухаюць такія тэмы, як гарадскія падзямеллі і старажытныя скарбы. Асабліва іх цікавіць такая тэма, як украдзеныя беларускія скарбы. За ўсе стагоддзі тое, што знікла з нашай беларускай зямлі. Але пра увесь беларускі край я не буду гутарыць, а толькі раскажу пра свой рэгіён, пра Слонімшчыну, пра тэрыторыю слонімскага павета, скуль за многія стагоддзі знікалі каштоўнасці. І меў рацыю Адам Мадзіс, калі казаў, што нашых нацыянальных беларускіх культурных скарбаў больш знаходзіцца па-за межамі Беларусі, чым у Беларусі. Таму што калі я зараз зраблю такую гутарковую вандроўку па сваёй Слонімшчыне, так гэта сапраўды так, таму што скарбы знікалі вельмі хутка з нашай слонімскай зямлі. Найпершай этой прычынай знікнення нашых старых культурных скарбаў было звязана з войнамі. Пачынаючы там з 15, 16, 17, сюды бліжэй да нашага часу знікалі каштоўнасці, рабаваліся нашыя храмы, рабаваліся музеі, рабаваліся прыватныя калекцыі, палацы. І ўсё гэта вывозілася далёка на захад альбо на ўсход. Найбольш на сённяшні дзень скарбаў знаходзіцца наших слонімскіх найперш, знаходзіцца ў суседніх краінах. Это у Літве, у Польшы, на Украіне, асабліва ў Расіі. Ёсць нашыя скарбы слонімскія, якія я бачыў і ў Швецыі, і ў Германіі, і в іншых краінах свету. І калі мы зараз робім вандроўку, пачынаючы, напрыклад, з Альберціна, то гэта будзе вельмі сумны малюнак. Таму што палац Пуслоўскіх рабаваўся вельмі так грунтоўна. І на пачатку Першай сусветнай вайны на ўсход было вывезена 6 вагонаў скарбаў з палаца Пуслоўскіх, дамоў назад вярнулася толькі палова вагона, а ўсе яны аселі далёка у Расіі. І наогул палац Пуслоўскіх рабаваўся вельмі актыўна і рабаваўся не толькі падчас Першай сусветнай вайны і да Першай сусветнай вайны, і пасля, перад Другой сусветнай вайной, пасля, і падчас вайны, і нават пасля Другой сусветнай вайны. Вельмі сумная гісторыя выглядае і з палацам Слізняў, які знаходзіўся ў вёсцы Новадзявяткавічы. Зараз этого палаца не існуе, а гэта быў шыкоўны такі палац, які маляваў мастак Наполеон Орда. І вось в гэтым палацы вельмі шмат знаходзілася скарбаў, якія зніклі ў розных накірунках, і нічога ад яго не засталося. Не засталося нават і самого палаца, таму што яго падчас Другой сусветнай вайны ўзарвалі партызаны, нібыта там знаходзіліся немцы, і каб атрымаць медалі, яны ўзарвалі гэты палац. Цяпер у Новадзявяткавічах нічога ад палаца не засталося. Есть, правда, пад зямлёю хады. Некалькі гадоў назад нават адзін ход проста абваліўся, і школьнікі з мясцовай школы патэлефанавалі мне, я туды ездзіў, мы нават залазілі туды, там вельмі небяспечна было там знаходзіцца, але і ў гэтых ходах
подземных мы знаходили каляровое шкло и цвяки розных там памераў и рознай такой вырабкі. Але пасля гэты ход замуравалі і правильно зрабілі, тому што лазіць туды небяспечна. А некалі палац Пусловскіх сапраўды, палац Лізняў у Новодзявятківічах быў сапраўды унікальны, і шмат каштоўнасцей знаходзілася у гэтым палацы, пачынаючы ад розных карцін мастакоў, кніг, рознага посуду. Все гэта знікла у невядомым накірунку. Калі ў Слонімі быў знакаміты тэатр Агінскага, і ён праіснаваў недзе каля 25 гадоў, таксама ад палаца Агінскага нічога не засталося, все разрабавалася, все было вывезена, не толькі агінскімі вывезли на захад, але рабавалі проста і мясцовы люд, ці госці разбіралі все нават да апошняй цаглінкі. Из палаца Агінскіх былі вывезеныя і музычныя інструменты, і розныя дываны, і розныя карціны, шыткі, бібліятэка, нотныя шыткі. Все гэта таксама знікла і прапала. Мы зараз нават не можам выставіць, паказаць у Слоніме, нашым музеі ці наших культурных установах, паказаць хаця б што-небудзь, што засталося ад Агінскага, ад того славутага тэатра Агінскага, які некалі існаваў. Напрыклад, во Львове, у львовскіх архівах вельмі шмат знаходзіцца Журавіцкага манастыра, розных кніг, розных дакументаў, малюнкаў. Гэта уніяцкія ўсе дакументы, якія таксама патрабуюць даследчыкаў, каб хаця б зрабілі тыя ксеракопіі, все, што там знаходзіцца, і вярнулі ў Беларусь, вярнулі на Слонімшчыну. Да і даследчыкаў у апошні час вельмі мала, каб яны даследавалі тыя архівы, журавіцкія архівы найперш, які знаходзяцца у Львове. У бібліятэцы Акадэміі навук ёсць таксама вельмі шмат слонімскіх скарбаў, асабліва рукапісаў літаратараў слонімскія, якія пісалі і дасылалі свае творы у Вільню у 20-30-х годах. Я нават там знайшоў аповесць слонімскага паэта Анатолія Іверса. Нават ніколі не думаў, што Анатолій Іверс піша прозу, заўсёды пісаў вершы, друкаваў іх. Оказывается, некалі ён напісаў аповесць і даслаў, рукапісы знаходзяцца у бібліятэцы Акадэміі навук Літвы. Пра Альберцін вельмі шмат сустракаю публікацый у польскім друку, там у Великобритании, дзе описывается, што ўсё-таки былі, якія скарбы былі у палацы Пусловскага. Оказывается, скарбаў там было даволі шмат і вельмі каштоўных. Напрыклад, газета «Тыдзень польскі», якая выдавалася, ці нават выдаецца у Лондоне у 2004 годзе, апублікавала один артыкул пра Альберцін, аўтар нехта Міроўскі. І, значыць, што там знаходзілася, ён напісвае некалькі экспанатаў, некалькі карцін, якія там знаходзіліся і зніклі. Гэта эскізы галоўкі Леонардо да Вінчі, Кентаўра Рубенса, дзве карціны Брейгеля, некалькі венецыянскіх партрэтаў, былі там карціны славутых польскіх мастакоў, розныя сямейныя партрэты каралёў Вялікага княства Літоўскага. Все гэта знікла невядома куды і, вядома ж, мае вялікую каштоўнасць. Зусім недавно, сёлета, спомнілася 150 гадоў з дня нараджэння заснавальніка нашага Слонімскага краязнаўчага музея Язэпа Стаброўскага, чалавека, якого слонімцы назвалі чалавекам стагоддзя,
у слонімскай зямлі Язэпа Стаброўскага. Ён усё жыццё быў такім калекцыянерам, збіраў старыя рэчы, пісаў пра слонім, і ўсё гэта складаў, хаваў у сваім прыватным архіве, але ў канцы 20-х гадоў Стаброўскі вырашыў всю ту сваю калекцыю падараваць слоніму, і ў 1929 годзе адкрыў у Слоніме краязнаўчы музей. На адкрыццё, дарэчы, прыязджаў і прэзідэнт Польшы Масціцкі, які быў вельмі здзіўлены, што чалавек падараваў всю сваю калекцыю слоніма і адкрыў славуты краязнаўчы музей. У музеі Стаброўскага вельмі шмат было каштоўных матэрыялаў, каштоўных экспанатаў, якія з гадамі за гэты час зніклі у невядомым накірунку. Дзесьці у верасні 1944 года быў складзены спіс таго, што знікла са слонімскага краязнаўчага музея. Гэта даволі вялікі спіс, што меў Стаброўскі ў сваім музеі, напрыклад, да пачатку вайны, да і пасля вайны, і тады, калі прыйшлі бальшавікі ў 1939 годзе, шмат чаго знікла. І першым пунктам гэтага спіса стаіць шахматная дошка з 2 палавінак з чорнага дрэва і слановай косці гетмана Льва Сапегі. Гэта 16 стагоддзе. Уяўляеце, зараз як это прыцягвала турыстаў, калі паглядзець на шахматную дошку Льва Сапегі, які на гэтай дошцы і гуляў шахматы, але гэтага каштоўнага вельмі дарагога экспаната няма. Акрамя шахматнай дошкі з музея знікла вельмі шмат каштоўнасцей, сярод іх і англійскі гадзіннікавы механізм 17 стагоддзя, і много іншых гадзіннікаў розных стагоддзяў, і срэбных, і пазалочаны, і бронзавы медаль з выяваю Хрыста, і пудзілы розных птушак і звяроў, і вялікая калекцыя была манет з розных дзяржаў і розных стагоддзяў. Усё тое, што збіраў Стаброўскі. І было вельмі шмат розных значкоў, медалёў, знакаў розных, таксама тое, што збіраў Стаброўскі. Дарэчы, ён амаль 100 гадоў пражыў і служыў і ваяваў на Каўказе, ўсюды, і нават в Слоніме. І ён, здаецца, гадоў 30 шукаў метэарыт, які ўпаў, але яго знайшоў, і таксама ён быў у музеі. Ну і зараз у музеі, напрыклад, знаходзіцца галава ідала, таксама знайшоў Стаброўскі і захаваўся да сённяшні дзень. Але тады з музея у тым спісе значыцца і 514 старых выданняў на розных мовах, на французскай, на рускай, на польскіх мовах, якія таксама зніклі. Фарфоравы і срэбны посуд знік. В адным з гарадоў, з музеяў Швецыі я знайшоў набор посуду, дзе лацінкай напісана было слонім, і я гэты набор бачыў, і калі наведваў адзін з невялічкіх гарадоў Швецыі, таксама прывезены са слоніма, наш скарб знаходзіцца па-за межамі. Напрыклад, в адным з музеяў Вроцлава бачыў слонімскую паштовую карету 30-х гадоў. Ну і такіх прыкладаў можна прывесці вельмі шмат. Наогул Стаброўскі быў вельмі цікавым і добрым чалавекам, і такім шчырым чалавекам. Я яшчэ маленькім хлопчыкам быў, памятаю, як ён такім салдацкім шынялі заўсёды раніцай ішоў в свой музей, і ўсе слонімцы казалі, што ён думае, што ён такі дзіўнаваты быў чалавек. Ну, магчыма, быў і дзіўнаваты, ён быў вельмі шчырым, і існуе такая, магчыма, не легенда, гэта насамрэч праўда, што калі французы в 1812 годзе адступалі з Масквы, і аднойчы да бабулі Стаброўскага зашоў французскі афіцер, паранены моцна, і папрасіў: «Памажыце мне, я вам за гэта аддзячу».
І сапраўды жанчыны, якія знаходзіліся ў доме, взяли это французского офицера, перавязали, напоили его гарбаткой, поклали его спать, все. А ён сказал: я вам аддзячу, калі ему такую паслугу оказали, и он достал карту, мапу и сказал: вот это вельмі каштоўная мапа, тут позначены пункты, где Российской империи от Москвы до Слонима, будем сказать, до нашей заходней части, где находятся скарбы, закопанные французами, в яких мясцінах тое, что нарабавали французы, але не смогли донести до Франции, это вельмі каштоўная мапа, и отдал этой бабуле. А сам до раницы не дожил, помер. И эта бабуля заховывала эту мапу, эту карту, и после подаровала Язепу Стабровского. Доведалися з Інститута археології Академії наук СССР, один з таких науковців, про эту мапу. Она знаходилась у Стабровского в Слонімському музеї, и он много-много раз приезжал, просил: дайте, Язеп Язепович, нам эту мапу для доследования, мы вам ее хутко вернем, ну дайте. И он ей не давал, а он все равно просил, приезжал, подарунки такие привозил, нечто для музея не вельми каштовное. И все-таки Стабровский ему поверил и отдал эту мапу. До сегодняшнего дня никаких следов. И просьбы, что той, кто приезжал, и той, кто забрал, Стабровский после этого телефоновал в Институт археологии Академии наук СССР, сказали: такого супрацовника у нас нема, и мы про никакую карту, мапу не ведаем, где позначены скарбы, нарабаванные французскими солдатами. Это один из таких прикладов, який Язеп Стабровский был щирым человеком и терпеливым. Ну, еще хочу сказать, что подчас Другой сусветной войны он вельми шмат выратовал музейных скарбов, в стене их ховал, где только можливо. И висела картина Верещагина у Слонимском музее. И зашел немецкий офицер и сказал, что эта картина повинна находиться не в Слониме, а в Дрездене. Але Стабровский ему выкрутил, до речи, он был полковник царской армии, выкрутил ему дулю с 3 пальцев. И побоялся его забивать, этот немецкий офицер, потому что все-таки человек был заслужен, да и уже в взросте был, але добре ему там набил его и вышел с музея, але картину Верещагина так не зачепил. Правда, ее до сегодняшнего дня нема, хотя в музее нашем были письма там и Пушкина, и Толстого были письма, многие такие каштовные экспонаты, начинаючи там с 1929 года, з нашего музея зникли. До войны и подчас войны у Слониме жил славутый мастак Антон Карницкий, и он хворел на сухоты, але вельми цудовный был мастак. Некалькі картин заховалось в нашем краезнавчем музее, але такие факты остается фактом, что 180 картин его вывезли немцы в Германию.